Переживаючи сьогодні свято тут у парафії святого Францишка, Kościół ставить в образ człowieka, jaki umiał отречься się od многого, принять убожество i otrzymać dar stygmatów, dar ran Jezusa Chrysta, jaki cierpiał na krzyżu. Ale tak samo сьогодні чуємо у Євангелії, що Христос каже, що «Придіть до мене всі спрацьовані і обтяжені, і я супокою вас. Возьмите моє ярмо на себе, бо я тихий і покорний серцем». Якби Христос сьогодні хоче так само сказати нам, бути тихим і покорним. Не узвышать себе над другим человеком, не лічить себе незамінимим у гэтым житті. Бо не можем лічить себе часами людьми тими, которые, как бы здається нам, что коли меня не станет, что все развалится. Такого не будет. Нема у свете людей незаменимых. И это, как бы Христос скажет, что быть покорным, терпеливым человеком и принимать скажем, той вибор життєвий, який дає нам Бог. Только ми повинні, як люди, познати это, что от мене хоче Бог. Францишек, глядите, будучи человеком, он был у достатку. Не отрекся от Бога, семья не отреклась от Бога. Miał dobry dostatek. Można сказать, u te czasy ta семья była veľmi bogatая. Ale jednoczasowo nie tylko materialnie ona była bogatая, ale była bogata duchowna. Bo nie odkidali Boga ze swojego życia. I Franciszek, wiedząc, mógłby sobie spokojnie żyć. Jak гэта цяпер робіць сучасная моладзь, асабліва тыя, которые маюць дастатак матэрыяльны. Але, на жаль, яны маюць дастатак толькі матэрыяльны, духоўнага не маюць. І гэта жыццё людзей вядзе да загубы. І Францішек адрокся ад гэтага, прыняў убожства і таксама хацеў больш спазнаць Христа і ягонае цярпенне. І яму даў Бог тую магчымасць гэтыя стыгматы раны. Паглядзіце, гэтыя раны яму спадарожнічалі да канца ягонага жыцця. Ён іх нёс у сваім жыцці без наракання. Цяпер мы паглядзім на сябе. Мы дзесьці скалечыліся, крыху скалечыліся. Ударыліся, ішлі там, зачапіліся, паваліліся. Ай, Божа, чаму мне гэта сталася? Бо гэта, вядома, баліць. Рана, ці парэзаліся, ці дзесьці скалечыліся. Чаму гэта мне, Божа, гэтак сталася? І мы наракаем, адразу начинаем наракаць. І наракаць да каго? Да Бога. Чаму? За што мне гэта, Божа? Я ж, здаецца, ўсё раблю. Я ж, здаецца. І вот, а святы Францішек, якби прасіў гэта, атрымаў і без наракання, не сказаў, Боже, забяры, бо я больш не магу гэтага вытрымаць. Не, ён нёс до конца. А у нас часовыя раны, которые бываюць у жыцці, і мы наракаем на Бога. Сягоння Францішек вучыць нас, каб мы сваё гэтае цярпенне, свае гэтыя хваробы, свае гэтыя раны, асабліва ў цяперашні час, вельмі складаны, час грамадскі, асабістага жыцця час складаны. Мы хваробаў выпрабавання. Мы павінны несці сапраўды з пакорай, умець гэта сваё, гэтыя хваробы, свае гэтыя, можа, калецтвы, не толькі калецтвы цялесныя, але і духоўныя, ахвяраваць Христу.
Няўжо мы не можем у своим жыцці ахвяраваць свое цярпенне аб навяртанні? Не можем мы ахвяраваць, каб чалавек спазнаў волю Бога у сваім жыцці? Няўжо мы не можем ахвяраваць за свое навяртанне, за навяртанне сваіх дзяцей, за навяртанне сваіх унукаў, а таксама аб навяртанні ўсяго свету? Бо сучасны чалавек аддаляецца ад Бога. І чым больш чалавек становіцца матэрыяльна забяспечаным, тым далей ён становіцца ад Бога. Здаецца, багаты, але духоўна ён бедны. І паглядзіце у жыцці, сколько, напэўна, не один раз чулі, што маючы вялікія багацці, чалавек выкінуўся там з-за косці паверху, забіўся, страціў сваё жыццё. Здаецца, ўсё ж не. З чаго ему не хватало? Не хватало простай рэчы – веры. І давера да Бога. Верыць – гэта адно, а давяраць – гэта заўсёды другое. Францішек не только верыў, але давяраў Богу сваё жыццё, свае цярпенні. І праз гэта нёс супакой і дабро ў тое месца, дзе ён прабываў. Глядзіце, як ён вітаўся. Вітаўся з людзьмі, супакой і дабро. Нёс гэты супакой і дабро, і жадаў дабра. Мы часамі ў сваім жыцці, ідучы па вуліцы, не хочам з чалавекам размаўляць. Пераходзім на другую вуліцу, на другую сторону вуліцы, не хочам паздароўкацца. З соседам не гаворым, за некалькі, можна скажем, гадамі, месяцамі не гаворым. І-за чаго? Як у вёсцы это бывае. Бо курыца перайшла на агарод. Подрапала нешта. І гэта ўжо праблема. Глядзіце, і мы сябе называем людзьмі веруючымі. Прыходзім сягоння ў гэту святыню і кажам, што сапраўды, каб я не верыў, я б не прыйшоў. А калі ты чалавек верыш, сапраўды верыш, дык ты жывеш паводле таго закону, які даў нам Бог? Не, не жывём. Дык наша вера вельмі малая. Яна меншая, ніж зярно гарчыцы. Бо Христос калісьці сказаў у Евангелии, што чалавек, каб твоя вера была хаця б як зярно гарчыцы, ты мог бы пераносіць горы. Мы не можем этого. Наша слабая вера и наш довер до Бога, амаль что его нема. Мы не доверяем, мы доверяем себе, доверяем своим силам, но не Богу. А сьогодні Францішек святий нас вчить тому, що каб ми умели доверять Богу, каб ми умели бачити добро у другим чоловіку, каб ми умели пробачать другому чоловіку, каб ми умели ценить другого чоловіка, ягоное життя, не здекуватися над чоловіком, а ценить это життя другого чоловіка, не сміятися з чоловіка, а допомогти йому. Не триматися якогось багаття, якогось, може, часами влади нам. Не триматися этого, а дати можливість розвиватися. Усім нам. Ми повинні цінити один одного. Що ми можемо зробити у цьому випадку? Ми, здається, ми повинні, як святий Францішек, молитися. Молиться до Бога и доверять Ему свое життя, життя своих близких, родников, своє терпіння ахвярувати, як я вже казав, за навертання грешників, а зрозуміння волі Бога у нашому щоденному житті, яке ми переживаємо. І тоді, коли я, як чоловік віруючий, справді віруючий, навчуся довіряти Богу і навчуся без нарекання зносить свои хвороби, свои калецтва, свои то, что мы часами кажем, давление, которое у нас скачут вверх, вниз, и не можем его никак опановать часами. И эту хворобу надо ахвяровать Богу от навертания. Навертание себе, навертание своих детей, навертание своих внуков, навертание нас, усіх людей.
Это наибольшее того, что мы, якби сегодняшний человек потребует веры, которой у нас не хватает. І давайте заправди, глядячи на эту постать святого Францишка, який носив своє терпіння у духу довірливості Богу і віри, который учит сьогодні нас не нарекать, а нести з терпінням, научить нас так само бути чоловіком справдної віри, не бути чоловіком корисливим, не використовувати другого чоловіка, а наоборот, уметь подойти и допомогти другому человеку. Уметь сутешить другого человека, подтримать, а не над человеком здекуватися. Бо ми не маємо права такого осуджати, ми не маємо права здекуватися, бо ми не з'являємося тими творцями життя. Ми з'являємося тими, хто користаємося життям. І поглядіть на самій справі, сьогодні, проглядаючи так новини, і дивна така, якби, проглядаючи одна, чоловік, приходячи на світ, він ж нічого не приносить з собою. Він голий рождається, нічого не приносить. І скільки б ми не мали этого багаття, всякого, ми нічого з собою этого не заберемо. Ми прийшли з ні з чим, ми і пойдемо з ні з чим. Дик навошта нам використовувати і, якби скажемо, здекуватися над другим? Ми повинні собі це усвідомити, що ми ні з чим приходимо і ні з чим відходимо. І нічого з собою ми не возьмемо. І гэтаму ж учить святий Францишек. І він, маючи усе багатства, усе, і він одрокся, узяв тільки гэты хаб, і з гэтым ж одійшов до вічності. І у покорливості, і послухмяності перед Богом. Без нарекання. І так само ахвярову у своє терпінні, а навертання. Бо тоді, у той час, так само світ переживав великий кризис віри. І ми тепер переживаємо цей кризис віри. Так давайте ж ахвяруємо своє терпіння об навертанні, об сутешенні і об добробичі у нашій батьківщині, у наших сім'ях, у наших домах. Амінь.